Гарадскі парк у Магілёве калісьці называўся Мікалаеўскім і садам Дембавецкага. За савецкім часам яму надалі імя Горкага. Тут былі атракцыёны, а цяпер ціхія зялёныя алеі і царква. Але па сутнасці гэты парк замчышча, адкуль пачалася гісторыя Магілёва. Менавіта тут, у цэнтры парка, установілі памятны знак. Своеасаблівая рэстаўрацыя ўжо ў іншым памеры, праўда, ў іншым матэрыяле. Але гэта для таго, каб людзі мелі ўяўленне, як было раней. Стваральнікі праекту «Час збіраць камяні» гавораць прама. У Магілёве ёсць пра што расказаць, але мала чаго паказаць. Страчаныя славутасці могуць замяніць вось такія помнікі камяні. Я лічу, што гэта наш першы камень з гэтага праекта, такі крывугольны камень. Зразумела, што замчышча адкуль і распачынаўся горад Магілёў. Макет зроблены па інвентарнаму спісу Магілёўскага замка 1604 года, які захаваўся. І, канечне, гэта не проста мадэль з уязной брамай, царквой, казармамі і гэтак далей. Гэта мастацкі твор, на якім знайшлося месца і льву, летуценніку, і нават закаханай пары. Гэта слова скульптара пра любоў да роднага горада. І каб яго гісторыю шанавалі, трэба на яго думку працаваць. Працаваць гэта кожны дзень рабіць што-небудзь для горада. І калі кожны будзе гэта рабіць, то штодзень будзе рабіцца патрошкі, патрошкі, лепш, лепш. І так да бясконцасці. Аднак для таго, каб першы такі камень у цэнтры гарадскога парка з'явіўся, спатрэбілася 5 гадоў. Ёсць надзея, што з'явяцца і новыя памятныя камяні, напрыклад, на школішчы, дзе была сінагога, а побач з падмуркам Свята-Пакроўскай царквы. Спадзяюся, зноў-такі будзе цікаўнасць і гараджан, і прыезжых, і турыстаў, і ўлад горада, каб вось гэткім чынам распавесці гісторыю горада. Так звала над Дняпром пачыналася гісторыя абласнога цэнтра, доўгая і досыць насычаная. Але з розных прычын, у тым ліку войну і рэвалюцыю, у Магілёве сапраўды засталося няшмат архітэктурных помнікаў. Таму нам выпадае цаніць тое, што ёсць, і памятаць пра тое, што знікла, і нагадваць усім. Ілона Іванова, Віталь Вобсеў, навіны рэгіёна.